Да халеры танков едет у нас налево, а? О, пол команды. А ну-ка, Blind. Цікаво, ці прилетить у отказ. Воу-воу-воу. Усі трапили. 3 трапляння запар. Бах-бах-бах. Мінус єбер з нашого боку. Так, концепт. Я на твое место поехал бы на зеленку. Мне подается, у тебя на вот уже выбора нема. Сколько там ПТ-шек? А нет, там хапа, если там леопард мается, кто там еще? Стандарт, кто это? СТБ. Ну давай, сюрприз. Такое здарается прожать, а что ты ничего не поробишь за это, но... Ты засветился в тени, концепт? Чему у тебя стреляли? Эй, чекай. Курва. О, дякую Богу. Порасом ліпів. Цікаво, він був під самим носом і зник. Ось я там маскировку хлопця. Просто був під самим носом і зник. Ти куди глядиш? Блін, дуранейки. Бум! Готовы, хоры готовы. О, 1875. Боже ж мой. Человек ехал с надеей. А тут такое. Ось гэта свинство. Бум. Концепт малайчины, слухайте. Малайчина яшчэ якая. Ну зараз би, слухайте, ці СТБ, ці концепції Леопард, ось на зеленку увірватися до їх. То ми б, конечно, 5 гармат розібрали би в эти 2 танки. Але не хвалюються. Леопард шотний. Магчима. СТБ лічиш то так само. Ага, ось він.
Єбр тут. Єбр ось тут крутиться. Цікаво, де ось гэты хлопець. Хто там був яшчэ у нас? Бо я не бачу на мінімапі ягоного ім'я. Ось он, об'єкт 140. Ой-ой-ой-ой. Яшчэ об'єкт 140, так? 268. Мне блага было б дапамагчы, ведаеш? Цікаво, ці гэта хлопец наверх поедзе, ці ён будзе 268 дабіраць. Будзе дабіраць, добра. Для мяне гэта добра. Ой, дзякуй Богу, падпал. Дзякуй Богу, падпаліў. Каб не падпаліў, было б крыўдна. І ён бы мяне забіў. Так, канцэпт, хлопча. Мы з табою ўдваіх засталіся. І насамрэч гэта кепска. Кепска, кепска, бо... Халера, бляха, я тут заціснуты застаўся. Ведаеш, мне б адкаціцца вось сюды. Супер. Супер. Тое, што з табой знішчылі, гэта супер. Мне б сюды на зелень, уніз дзе-небудзь, разумееце, бо тут з гэтых бакоў мяне дастануць. Курва, я без канцэпта застаўся. Нічога не зробіш. Тут нічога ўжо не зробіш. Ваншоты толькі раздаваць, але леапард... Ён не дурным. Ну что, паспрабуем леопарда споймать, правда ж? Пры гэтым не атрымаць нічога ад грыля разам з ВЗ. Тое, што захоп, гэта добра. Гэта лепш. Адзінае пытанне толькі, дзе гэтыя хлопцы? Так. Холера. Холера. Так. Ну что, так будзе захоп рабіць і як? Хто гэта можа быць? ВЗ-ха? Адзін хер, што ў ВЗ, што ў грыля, у іх агляд лепш за мой. Высоўвацца на іх гэта самазагубства. Самагубства. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, як мне пашанцавала зараз. Ладно. Дабірай, дабірай, не гледзячы на тое, што альфа не вылецела. На жаль.
На жаль. Тут уже нічого не зробиш. Альфа не полетіла, де приготуємо при всім. Супроть ВЗ, який став на заход, так само нічого я не зробив. Бо оглядаю його більше за мой. Ось, і він би просто мене чекав. А часу у мене об'їхати його не хапило. Майстер, воу! Віншую себе. Майстер, нават альянс 12 виконаний. Чекайте, наступний, давай наступний. Не глядячи на поразку, у нас майстер. Блайнд залетел. Ай ти мой родненький. Ха-ха-ха, пам'ятаєте у початку? Мой перший стрел, это був блайнд. 11к. 11к. Приємно, приємно. За блайнд приємно. Все остатнє ніяк так, а ось за блайнд вельми приємно. 798, що? І мені блайнда додали, як це? Чекайте, а чому? 798 пунктів досвіду, правда? Правда. А куй майстер? Чекай, я нечто згубив по наліку досвіду? Гэта зразумела, гэта больш за ўсіх шкоду ў двоіх камандах, правда? Дзе яно, чакайце? Закрыць гэтае... Так, у двоіх камандах больш за ўсіх. А вось майстер за што? Не можаш быць, што 798 досведу. Холера. Ну ладно, ну ладно. Усё равно прыемна.